Добрушскі раён славіцца выдатнымі майстрамі, якія адраджаюць і захоўваюць аўтэнтычныя рамёствы. Разьба па дрэве, мастацкая апрацоўка бяросты, саломапляценне і бондарства. З прыродных матэрыялаў яны ствараюць творы мастацтва. Грамадзянская ініцыятыва «Падарожжа па народных традыцыях» заклікана аб'яднаць таленавітых умельцаў у імкненні перадаць свой унікальны творчы вопыт маладому пакаленню. Благодаря этому проекту мы сможем передать этому подрастающему поколению нашему, я бы сказал, память. Память о том, как наши предки делали изделия. Вот это все делали наши деды. И все это мы передаем через наши изделия. Мы вложим в него душу, потому что оно сделано руками. И дети, они чувствуют это. Інтэрактыўны пакой размясціўся ў Добрушскім раённым палацы культуры. Праект рэалізаваны дзякуючы перамозе ў адкрытым конкурсе грамадзянскіх ініцыятыў Гомельскай абласной асацыяцыі мясцовых саветаў дэпутатаў. Агульная сума склала 36 500 рублёў. 10% па умовах конкурсу былі сабраны мясцовымі жыхарамі. Идея принадлежит нашим горожанам. Именно жители города Добруша пришли к нам с предложениями, а мы поддержали их желание сохранить родные традиции. И эта гражданская инициатива объединила многих неравнодушных людей, где мы вместе прошли весь путь, начиная от объединения и обсуждения всех больших наших планов, также сбора 10% софинансирования. И я хочу сказать, что наши люди делом доказали, что готовы лично участвовать в развитии своего города, в развитии культуры, а также сохранении народных традиций. У інтэрактыўным пакоі «Падарожжа па народных традыцыях» будуць праводзіцца выставы, экскурсіі і майстар-класы. Госці арт-прасторы таксама змогуць атрымаць асалоду ад творчых выступленняў таленавітых мясцовых калектываў. Адкрыццё грамадзянскай ініцыятывы суправаджалася іх яскравай канцэртнай праграмай. Яшчэ адна грамадзянская ініцыятыва, рэалізаваная ў Добрушы, тэатральная студыя для пажылых грамадзян і людзей з інваліднасцю. Іграць могуць усе. Гэта прастора, дзе творчасць даступна кожнаму. Узрост, стан здароўя і жыццёвыя абставіны не з'яўляюцца перашкодай для самавыяўлення. Целый день читаю книги. То танцую, то пою, то пойду к подруге в гости, то отправлюсь в магазин. Нет ни зависти, ни злости. Сама себе я господин. Тэатральная студія размясцілася ў тэрытарыяльным цэнтры сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва Добрушскага раёна. Яна з'явілася дзякуючы перамозе ў адкрытым конкурсе праектаў грамадзянскіх ініцыятыў. Сума склала каля 5000 рублёў, 10% з якіх сабралі самі мясцовыя жыхары. Мы знали, что есть конкурс гражданских инициатив, и мы решили принять участие. Стали рассказывать жителям нашего города, что у нас такая инициатива, у нас родился такой кружок. Люди с пониманием отнеслись, равнодушных не было. Люди вносили какие-то деньги, кто-то мог дать большую сумму, кто-то поменьше. Но мы собрали очень быстро нужную сумму, и мы выиграли этот конкурс и выделили нам деньги на новые музыкальные центры, еще на некоторые вещи, предметы нужные нам. Тэатр – гэта заўсёды пра чалавека, яго эмоцыі, пачуцці і мары. І асабліва каштоўна, калі на сцэну выходзяць людзі, чый жыццёвы шлях багаты мудрасцю і сілай духу. Мы бродячие артисты, мы дороги день за днем, и фургончик поле чистом. Это наш привычный дом. Мы приходим сюда как в свой родной дом-клуб. Нам здесь нравится. Мы чувствуем себя спокойно и хорошо. И с ребятами, которые имеют инвалидность, мы тоже немножко принимали уже участие. Безусловно, у нас не было аппаратуры, и мы обходились своим путем, без микрофонов. А теперь у нас появилась музыкальная аппаратура, и мы надеемся, что это нам поможет еще более расширить наши возможности и иных людей, творческих и активных. Наперадзе у самадзейных артыстаў заняткі па акцёрскім майстэрстве, сцэнічнай мове, пластыцы і імправізацыі, а яшчэ творчыя сустрэчы і будучыя прэм'еры. Тэатральная студыя ў Добрушы стане месцам, дзе кожны зможа раскрыць сябе і свае таленты, адчуць падтрымку і натхненне. Вераніка Варашыліна, Михаил Синицын, Александр Чернышевич, телерадиокомпания «Гомель» з Добрушскага района.